Кава. Шляхецкі і шляхетны напой, правда ж? Але не адразу так было. Напой такі брыдкі, як атрутая яд, што ніякай сліны не прапусціць праз зубы. Няхай жа ён хрысціянскія не плюгавіць губы, пісаў вялікі падскарбі каронны Ян Морштен. Вацлаў Патоцкі у паэме «Хоцімская вайна» пісаў, што кава труціць чалавека. Каву называлі напоем скапцоў. Да і ў прынцыпе гэта ж нешта турэцкае, чорнае, незразумелае. А туркі, яны ж нехрысці, гарэлкі і віна не п'юць. Што ад іх добрага чакаць? Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра каву, як яна да нас трапіла, чаму і калі. Як недавер змяніўся на сапраўдную любоў, а кава сталася абавязковым элементам нашага культурнага коду. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Радзімай кававага дрэва лічаць правінцыю Кафа ў Эфіопіі. Адтуль яна перакачавала на Аравійскую паўвыспу. Папулярны гатунак кавы мока атрымаў назоў ад порта на Чырвоным моры – Аль-Мога. Іслам, вядома, забараняе алкаголь. Таму кава хутка стала мегапашыранай, але кавярні перыядычна забаранялі. Чаму? Бо за кавай людзі размаўлялі пра палітыку, ну а гэта ў вачах султана магло быць небяспечным. Паводле прыгожай легенды, Рэч Паспалітая ды ўся Еўропа пазнаёмілася з кавай пасля перамогі пад Венай у верасні 1683 году. У абозе туркаў знайшлі ажно 500 мяхоў з зернем, але яшчэ не пражаным. Некі баварац сказаў, што гэта для верблюдаў. Спрабавалі карміць коняў? Не ядуць. Ды выкінуць да чорта ў Дунай? Стоп. За каву заступіўся шляхціц Юрый Кульчыцкі з Львова. Ён, як шпіён і дыпламат, меў справы з туркамі і ведаў кошт кавы. Яму гэтыя мяхі і аддалі, а хітры Кульчыцкі заснаваў першую ў Вене кавярню. Легенда романтычная і цікавая. Бо нельга было проста узяць ад туркаў звычай ды пераняць сабе. Туркі ж чараўнікі, ворагі, што для іх добра, а нам смерць. Недарма ад кавы баліць галава. Але тут кава – гэта трафей. То бок нешта заваяванае, а значыць нібы ачышчанае. На што маем права. Ну і пачалося. Насамрэч, працэс інтэграцыі кавы ў еўрапейскую прастору пачаўся раней. Пункт адліку – турэцкае пасольства 1669 году ў Парыж, калі пасол Сулейман Мустафа Рача частаваў гасцей кавай. Палітычна пасольства не мела поспеху, а вось для кавы гэта была найлепшая прэзентацыя. Зусім хутка ў Францыі пачнуць пісаць, што кава дапамагае ад мазгавых недамаганняў у выніку холаду і вільгаці. Сам напой будуць прадаваць на вуліцы армяне, апранутыя па-турэцку. Праўда, была і крытыка. Кава, маўляў, дрэнна ўплывае на сексуальныя здольнасці. Што, праўда? Напішыце ў каментарах. Дарэчы, пра словы. Кава ад турэцкага кахфа. Турэцкае паходжанне маюць філіжанка, імбрык і, канешне, джэзва. Але сама мода на каву ў нас прыйшла ў 18 стагоддзі ад немцаў праз Каралявец, Кёнігсберг, ды Гданьск. Ад пачатку гэта элітарны напой, які каштуе немала. Напрыклад, Радзівілам на каляды ў 1780 годзе у Нясвіж завезлі не толькі 300 бутэлек рэйнскага, 200 бургундскага і 1500 шампанскага, але і 800 фунтаў, 300 кілаграмаў кавы. Ну і, канешне, найлепшы канарскі цукар. У добрых дамах каву пілі не толькі зранку, але і пасля абеду ці вячэры. Каву прапаноўвалі гасцям, спажывалі самі за газеткай ці кнігай, у салоне ці ў садзе. Выпіць кавы – добры допінг на познія пасядзелкі ці танцы. Для мужчын – альтэрнатыва алкаголю. Калі просіш кавы, табе не могуць адмовіць і не пояць супраць волі. Енджай Кітовіч пісаў, што акурат кава ратавала шмат якіх мужикоў ад гарэлкі, якая нішчыць здароўе і розум. А што там мяшчане і сяляне?
У 18 стагоддзі у нас з'яўляюцца першыя кофенхаўзы, публічныя месцы для піцця і размоваў, кавярні. Лічыцца, што першы кофенхаус паўстаў у Слоніме ў 1765-м. Далей Гародня, Наваградак, Паставы ды іншыя. Гарадзенскі стараста Антоній Тызенгаус падтрымліваў гэтую культуру як маркер еўрапейскасці. За 3 медзяныя грошы можна было выпіць чорнай кавы па-турэцку і без дадаткаў. За 6 ужо з нейкімі вяршкамі ці слодычым. Менш заможная публіка глядзела і зайздросціла. А мы? Таму кампенсавалі, варылі сабе чорнае варыва з цыкорыю, жалудоў, нейкага зерня ці пражанага гароху, абы мутнае і духмянае. Быў яшчэ спосаб мяшаць нармальную каву з рознымі дадаткамі. Калі няма з чым параўноўваць, то чаму бы і не? Быў і практычны момант. П'еш каву, менш ясі, а зарад бадзёрасці на ўвесь дзень. Любілі каву і вайскоўцы. Тадэвуш Касцюшка быў адным з ініцыятараў адкрыцця ў Варшаве ў 1794 годзе дому кавы або казіно для афіцэраў і не толькі. А Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, пра якога ў нас акурат была серія, які не любіў Касцюшку, як той султан тут убачыў экстрэмізм. Маўляў, будуць піць каву і размаўляць пра палітыку. Дык гэта ж якабінцы! О як! Сапраўдны гімн каве мы бачым у Адама Міцкевіча ў пане Тадэвушы. Гэта пра кававы феномен у шляхецкіх сядзібах на прыкладзе двара сапліцаў. Аўтар апісвае каву чорную, як вугаль, празрыстую, як бурштын, вязкую, як мёд, якая пахне мокай. А таксама пра кавярку. Адмысловую жанчыну, якая на шляхецкім двары займалася толькі і выключна кавай. Зараз бы сказалі барыста, але па-нашаму кавярка. Першае, яна мае набыць зерне, якое на віцінах вязуць па Нёмане з Каралеўца. Далей пражыць зерня, а для гэтага ў маёнтках былі спецыяльныя металічныя печкі. Цётачка павінна была ведаць, як не перасмаліць, каб зерне было не сырое, каб усё атрымалася. Далей памалоць. Былі ж млынкі з ручкамі, вядомыя яшчэ пакаленню нашых бацькоў. Пасля трэба зварыць. І не ў турцы ці джэзве, а ў спецыяльным імбрычку. Ну і падача на стол. Тут наогул рытуал, як у касцёле. Столікі, сервізы, уся гэтая пазалочаная парцаляна, дадаткі, лыжачкі для цукру, вяршкі. Міцкевіч пасля сумаваў па гэтых звычаях і рытуалах, пішучы: «Няма такой, як наша кава ў іншым краі». Будучы ў Маскве, пісаў, што тут не здабыць добрага віна ды кавы. Хто б сумняваўся. Дарэчы, каваман Міцкевіч сам каву не заварваў, яму заварвалі і падавалі. Гэта таксама рытуал. Пра пах кавы ў бацькоўскім доме ўзгадваў шмат хто народжаных у позняй Рэчы Паспалітай. Сыракомля ці Фадзей Булгарин, яго сям'я дык варыла каву нават у лесе падчас паўстання Касцюшкі. Але свет незваротна змяняўся. На пачатку 19 стагоддзя Ігнат Ходзька пісаў: «Цяпер не ўмеюць ужо гатаваць добрай кавы, не ведаюць шмат сэкрэтаў дзеля гэтага патрэбных. Кава стала не толькі напоем, але і ўспамінам пра часы, калі мы мелі сваю дзяржаву, для эмігрантаў успамінам пра радзіму і бацькоўскі дом. Іншы культурны полюс – гэта чай, які пілі расійскія чыноўнікі, папы, купцы. Былі нават анекдоты пра мясцовых людзей, якія хацелі інтэгравацца ў расейшчыну. Купіў самавар, ды не ведаў, што з ім рабіць. Канешне, кава нікуды не знікла, стала напоем моладзі, студэнтаў, альбо гаспадыняў, якія хадзілі з гасцей у госці, каб паўсюдна выпіць дармовую філіжанку. Але вось узяўся б хто, ды паспрабаваў аднавіць хаця б па апісаннях тыя старыя рэцэпты з літаратурнай спадчыны Міцкевіча, Сыракомлі, Булгарина. Была б годная і смачная справа. Як думаеце? На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты чалом б'ю. Гонар і годнасць!